Сказаць адзін аднаму так, брастаўчане Вікторыя і Мацвей Авершук вырашылі ў прыгожую дату 20 лютага 2020 года. Маладыя людзі вераць не толькі ў магію лічбаў, але і ў свае пачуцці. Встретил, потом узнал телефон ее, написал ей, забрал ее с работы, ну и все, потом начали встречаться. Самое главное понимать друг друга, уважать, уступать в каких-то моментах, потому что без таких, мне кажется, качеств невозможно построить семью. С пачатку года абласны цэнтр ужо папоўніўся звыш 200 маладымі сем'ямі, і тэндэнцыя станоўчая. У мінулым годзе ў Брэсце зарэгістраваны звыш 2000 пар. Папоўніўся горад і 4003 немаўлятамі. Рэгістраваць такія падзеі асабліва прыемна, кажуць у аддзеле ЗАГС. Вось толькі пасля аптымізацыі памяшканняў для работы не хапае. Надеемся, что в скором будущем у нас будут более комфортные условия не только для работы с населением, но и для наших молодоженов, которые хотят регистрировать брак в торжественной обстановке, для наших родителей, которые желают торжественно зарегистрировать своего малыша. То, што ў Брэсце з'явіцца новы будынак ЗАГСа, стала вядома мінулай восенню. Размясціць яго мяркуюць на скрыжаванні вуліц Леніна Інтэрнацыянальнай у прыцях ансамблю з будынкаў аўтавакзала і офіса казначейства. Проект нового городского ЗАГСа прадугледжвае завяршэнне ансамбля з 3 будынкаў так званай лунолай архітэктуры і прапішацца на гэтым месцы. І не выпадкова побач набярэжнай ракі і гарадскі сад. Вы входите в здание ЗАГСа, и вот перед вашим взором открывается лестница восхождения новой семьи, в новую жизнь, которая, в общем-то, будет развиваться, будет двигаться. И очень важно архитектурно оформить это. Будынак лёгкі, паветраны, нібы шлюбная фата. Такога эфекту можна дасягнуць дзякуючы выкарыстанню шкла. Праект выкананы ў яркіх светлых колерах. У новай пабудове размесціцца не толькі зала для рэгістрацыі шлюбаў і адміністрацыйных працэдур, але і гарадскі архіў. Будынак як сувязь эпохі лёсаў. У дэкарацыях тыльнага боку выкарыстоўваецца чырвоная цэгла, гісторыя і сучаснасць. От конструктивизма 30-х годов прошлого века через классическую архитектуру советского периода и войти в архитектуру, ну, как мне кажется, современную, чистую, ясную. То есть вот было желание сделать брестский объект. Зараз проект знаходзіцца ў стадыі ўзгаднення. Архітэктар Алексей Андраюк усміхаецца, што новы ЗАГС мог бы быць добрым падарункам для дачкі, якая сёлета збіраецца замуж, але трохі не паспеў. Затое, спадзяецца, новы проект ацэніць шмат іншых брэсцкіх пар, якія будуць ствараць новыя сем'і і новую гісторыю, у тым ліку і свайго горада. Евгения Мороз, Тыгран Акопян, тэлерадыёкампанія «Брэст».